Яно праглынула таго ведьмара цалкам. Ён у парадку. Слухай, я там быў. Бачыў на свае... Дзе моя плата? І рэкі найсаладзейшых напіткаў з найрадзейшых... Курва. Жратва бабы віно, Геральт! Скідай штаны. Што? Твару малога засранца я не разглядзеў. Але яго прышчавую сраку я пазнаю з тысячай. Што ж, о, Геральт! Піва! Яшчэ у дзяцінстве бык брыкнуў яго па яйцах. Але ж гэта... Праўда? Мае прабачэнні, панства. Нагадвала выскачкам на поўдні, хто тут каралева. Крывяпуск карысны для здароўя. Прынамсі, я не абсерыўся, калі сваім горлам адчуў клінок Філа-Вандрала. Чаго і вам жадаю, шаноўныя панове, у часіну смерці чыстых штаноў. Бардзе, музыку! Пушчу мой ражок у дзявочы кашалёк. От паскуда! А на наканаванне мне пасра... Зараза.